Припинок – завод газоаппарат. Наступний припинок – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мостовая. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок – Мостовая. Наступний припинок – Брэсцкіх дывізій. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Брэсцкіх дивізій. Припинок – Брэсцкіх дивізій. Наступний припинок – Аэродромная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Аэродромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 49. Прыпынак – Аэродромная. Наступний припинок – Ураджайная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ураджайная. Припинок – Ураджайная. Наступний припинок – Вуліца Юбілейная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Вуліца Юбілейная. Припинок – Вуліца Юбілейная. Наступний припинок – Сярэдняя школа нумар 33. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сярэдняя школа нумар 33. Припинок – Сярэдняя школа нумар 33. Наступний припинок – Лысая гора. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Лысая гора. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Лысая гора. Наступны прыпынак – Беларуская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Белорусская. Автобус рухается по маршруту номер 49. Припинок – Белорусская. Наступний припинок – Транспортная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Транспортная. Припинок – Транспортная. Наступний припинок – лейтенанта Рабцева.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак лейтенанта Рабцева. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак лейтенанта Рабцева. Наступны прыпынак Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Слаўнафта. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак Слаўнафта. Наступны прыпынак Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вуліца Працоўная. прыпынак Вуліца Працоўная. Наступны прыпынак Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Інтэртранс. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак Інтэртранс. Наступны прыпынак Рамонтна-будаўнічы трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рамонтна-будаўнічы трэст. прыпынак Рамонтна-будаўнічы трэст. Наступны прыпынак прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прамтэхніка. Прыпынак прамтэхніка. Наступны прыпынак Брэст-Абл-Аўтатранс. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Брэст-Абл-Аўтатранс. падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Брэст-Абл-Аўтатранс. канцавы прыпынак.